ведаю чаму, люблю я прысмак журавінаў. І нават смак лясной маліны не так не кружыць галаву. Ад спелых журавін агня в нябёсах зор адлюстраванне. Зямля моя, шапчу прызнанне, мне без цябе не жыць ні дня. Дзень беларускага пісьменства – штогадовае нацыянальнае свята, заснаванае ў 1994 годзе для захавання і развіцця духоўнай спадчыны Беларусі, папулярызацыі нацыянальнай культуры, літаратуры і кнігадрукавання. Ён адзначаецца ў першую нядзелю верасня ў гарадах, якія з'яўляюцца гістарычнымі цэнтрамі культуры і асветы, навукі, літаратуры і кнігадрукавання. Першай сталіцай свята быў Полацк. Затым яно праводзілася ў такіх гарадах, як Тураў, Нясвіж, Наваградак, Орша, Пінск. У 2008 годзе свята беларускага пісьменства праходзіла ў горадзе Барысаве. Калектыў дзяржаўнай установы культуры Барысаўская цэнтральная бібліятэка імя Івана Хрысанцевіча Каладзеева віншуе ўсіх удзельнікаў свята беларускага пісьменства з новай сустрэчай з кнігамі, літаратурай, з аўтарамі і жадае усім усяго самага найлепшага.